Назови мяне па імені. Катэхеза айца Константина Анашкі. Похвалений Ісус Христос. Вітаю вас, шановні слухачі Радіо Марія, ютуб-глядачі. Ми з вами продовжуємо подорожжя по різних біблійних цікавих особах, постатях. Помолимся спочатку нашей зустрічі у ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амінь. Просим Тебе, приди, Дух Святый, освяти наше серце, освяти наш розум, каб ми прийняли і почули все тое, що Ти хочеш нам сказати, і тільки тое, що Ти хочеш нам сказати. Праз Христа, Пана нашого. Амінь. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амінь. Шановні, шмат з вами різних постатей ми розглядаємо, і цікаво, що многі цікаві імені з Біблії ми з вами зустрінемо у літургії костьола, у молитвах. І одна з таких молитв, нами усіми любимая, відомая усім нам, це годинки до Найсвятейшей Панны Марии. І там у різних куплетах перелічваються різні особи, і серед їх зустрічаємо такі радки, такі слова: «Ти, як огонь Моїсеєв, Богом полымнеєш, як посох Ааронов, ніби цвет квітнеєш». Ось менавіта на гэтай постаці хочу сёння спыніцца на Аароне, першасвятары, браце Моісея, і літургія гадзінак, малітва гэтая параўноўвае Марыю да посаху Аарона. Што ж гэта за посах такі, ці жезл Аарона? У кнізе лічбаў, калі два браты Моісей і Аарон вядуць выбраны народ па пустыні, перажываюць розныя прыгоды ўжо па сваім такім падарожжы, падыходзячы да зямлі абяцанай, перажываюць чарговую, можна сказаць, бунт, паўстанне, нараканне народу, калі тры такія габрэі, Карэй, Дафан і Авірон распачынаюць такі бунт супраць Моісея, супраць улады Моісея і Аарона, і кажуць: хто вы такія, тут усе святыя, не толькі вы, чаму вы лічыце сябе вышэй за іншых. І Бог, канешне, гневаецца, пачынае караць народ, шмат смерцяў, Моісей з Ааронам заступаюцца, Моісей моліцца, Аарон ідзе з кадзідлам, і там, дзе ён акаджвае, там спыняецца смерць, бунт суцішаны, усе тыя, хто далучыўся да яго прыхільнікі, яны знішчаны, але застаецца такі нясмак, як мы кажам часам, жарце асадачык астаўся, і застаецца такі нясмак, і народ ўсё ж такі пачынае наракаць на Моісея, на Аарона, што вы забойцы, як так можна, што вы вывелі нас з Егіпту здарма. І Бог праз Моісея распачынае такі, можна сказаць, конкурс, ці такі досвед. Ён збірае 12 посахаў, 12 жезлаў такіх ад прадстаўніка кожнага калена, а замест калена і на кожным посахе піша імя сына Ізраіля, сына Якуба, аднаго з 12, а замест Левія на гэтым жезле піша імя Аарона. Аарон, які быў ужо на той момант першым галоўным святаром, і пакідае гэтыя посахі 12 каля святыні, каля скіні, каля аркі запавету, і той, які расцвіце, таго Бог і прызнае лідарам. І, канешне, раніцай зацвёў прыгожым кветкамі міндаля, пладамі міндаля зацвёў посах Аарона, і тады ўвесь народ скарыўся, прызналі, што Аарон і Моісей маюць вось гэтую Божую уладу. Гэты посах пазней заставаўся ў арцы запавету як напамін, як знак Божай улады. Гэты посах стаў такім сімвалам гэтай Божай улады, аўтарытэту двух братоў, прыхільнасці Бога да Моісея і да Аарона, і пазней, як убачым, таксама сведкам іх такой фатальнай трагічнай памылкі. Так вось, хто такі Аарон? Першы раз сустракаем гэтага
чалавека вядомага нам усім сустракаем у кнізе Зыходу на самым пачатку, калі Бог кліча Майсея і прызначае Аарона такім памагатым памочнікам Майсея у тым, каб вывесці народ з Егіпту. Само імя Ахарон ці Аарон мае невядомае паходжанне, да канца цяжка яго разабраць, што яно азначае. Можа мець яно егіпецкае паходжанне Ааронідзі, такое, якое азначае вялікае імя гэтага Бога. Можа быць таксама такім злучэннем габрэйскіх розных імёнаў. Ахр гара, а он азначае корань дрэва. А некаторыя біблісты таксама кажуць, што гэта адноснік да слова Арон, што азначае арка. Арон як галоўны ахоўнік, галоўны такі страж каўчэгу аркі запавета. Аарон, як мы ведаем, быў братам Майсея і Мірыям, сярэдні з 3 дзяцей. Ведаем, што старэйшая была Мірыям, которая маленькага Майсея уратавала і пазней выхоўвала ў доме фараона, дапамагала. А Аарон, як пазней даведаемся, у адной з радаслоўных, Аарон быў 3 гады старэйшым ад Майсея. Ён быў сынам, яны былі дзецьмі Амрама і Ехаведы, унук Кефата з пакалення Леві. Гэта значыць, яны выводзіліся з пакалення трэцяга сына Якуба. Гэтае пакаленне пазней стала менавіта такім святарскім, такім міністранскім, можна сказаць, службовым такім каленам у Ізраілі. Нарадзіўся Аарон тады, калі Ізраіль яшчэ быў у рабстве. Там ён рос у няволі, у Егіпце, у гэтай атмасферы, і там сустракае вось гэты момант вызвалення, сустракае Майсея і удзельнічае у гэтых божых выдарэннях. У Аарона была жонка Альжбета, Елісавета, і яны разам мелі 4 сыны: Надаб, Авіуд, Еліазар і Ітамар, які пазней, як і бацька, сталі таксама святарамі, ягонымі намеснікамі. 2 з іх загінуць, мы ўбачым, а іншыя сталі наступнікамі Аарона ў ягоным святарстве. Пра жыццё Аарона да сустрэчы з Майсеем мала што ведаем. Можам уяўляць, што у рабстве, у няволі яно не было вясёлым, не было такім радасным, шчаслівым. Магчыма, Аарон ужо на той час сустрэчы з Майсеем быў лідарам, быў нейкім такім адным з духоўных кіраўнікоў Ізраіля, таму што ён дапамагае Майсею сустрэцца са старэйшымі. І калі Майсей, сустрэўшы Бога ў палаючым вагні, палаючы куст, памятаем гэтую гісторыю, Майсей крыху вагаецца, ці прыняць Божую волю, ці згадзіцца на місію, якую даручае яму Бог. Ён кажа, што ён не ўмее гаварыць, як Біблія кажа, ён коснаязычаны. Это значыць, можна так падумаць, што ён заікаўся альбо меў нейкія такія недахопы у мове, саромеўся. І Бог кажа, што замест яго будзе прамаўляць ягоны брат Аарон, які умее гаварыць. Можа, наадварот, Аарон меў талент не толькі, што ён прыгожа гаварыў, але меў талент нейкага такого моўцы, рытора, прапаведніка. І Аарон, які умее гаварыць, ён выйдзе табе насустрач і ўзрадуецца. Кажа Бог, твой брат Аарон выйдзе насустрач і ўзрадуецца. Это значыць, Аарон, можам дадумацца, быў чалавекам ахвотным такім да дапамогі, адкрытым, добрым чалавекам. І у 4 раздзеле яны сустракаюцца, і Бог кажа Майсею, што Аарон будзе для народу як ты, то есть таким самым аўтарытэтам, як ты, а ты, Майсей, для яго будзеш як Бог. Майсей з'яўляецца такім прадстаўніком Бога для Аарона, а Аарон прамаўляе імя Майсея да народу, да таксама фараона. Можна сказаць, што ў гэты момант Аарон атрымлівае такую сваю першую функцыю, першую місію Бібліі, гэта быць голасам Майсея і праз Майсея быць голасам Бога. Цікавая такая
заданне голас Бога, якое так сапраўды кожны з нас хрысціянам павінен быць голасам Бога. І Аарон сустракаецца з Маісеем у пустыні, абдымае, цалуе яго, яны пэўна знаёмяцца, не ведаю, наколькі яны былі знаёмы да гэтага, Біблія не ўспамінае. І Аарон збірае старэйшынаў, пераказвае ім волю Бога, знаёміць з Маісеем. Магчыма, можам зрабіць такую выснову, што ён ужо тады быў нейкім аўтарытэтам у народзе. І далей Аарон атрымоўвае такую другую сваю функцыю у адносінах, у сваім жыцці, у адносінах з Богам, з выбраным народам. Гэта такая роля правадыра і правай рукі Маісея. Разам з братам ён удзельнічае ў перамовах з фараонам, калі просіць дазволіць народу выйсці, скласці ахвяру, адпусціць народ. Разам з Маісеем ён бачыць 10 божых караў, бачыць смерць першародных, усіх першынцаў у Егіпце. Заўсёды Слова Божае кажа, што Бог сказаў Маісею і Аарону. Аарон нараўне з Маісеем вось чуе гэтую Божую волю. Ён бачыць перад зыходам устанаўленне свята Пасхі, гэтую святую ноч, калі увесь народ выйшаў з Егіпту, такі галоўная падзея ў гісторыі Ізраіля, Аарон ёй удзельнічае. І ўвесь час Бог прамаўляе да іх дваіх. Разам з братам ён з'яўляецца пасярэднікам паміж Богам і народам. Таксама удзельнічае ў галоўных цудах, якія здараліся на пустыні, напрыклад, мана, калі Бог паслае ману ў пустыні Сін, таксама праз малітву Маісея і Аарона. Калі Бог здабывае ваду са скалы, это место называюць Маса і Мерыба. Калі трымае рукі Маісея ў бітве з амалікіцянамі, Аарон і Ор, іншы такі кіраўнік, адзін са старэйшынаў, трымалі рукі Маісея, калі рукі былі паднятыя, народ перамагаў, калі рукі апускаліся, народ праігрываў. Дапамагае брату ўсю перамозе ў гэтай бітве. І Аарон ва ўсім падпарадкоўваўся Маісею, але таксама можам заўважыць, што быў адным са старэйшынаў, таму што ёсць такая сцэна, калі Маісей прыходзіць да свайго цесця, той яму дараджвае, як падзяліць народ, і пазней прыходзіць у госці на вячэру старэйшыны Ізраіля, сярод іх прыходзіць Аарон на гэтую гасціну да цесця. І Бог Аарона паклікаў таксама разам з Маісеем на гару Сінай, на тое месца, дзе даў 10 божых загадаў, дзе даў закон. Аарон, вось яны дваіх удзельнічаюць у такой самай святой гісторыі, самым важным выдарэнні духоўным для народу. Яны ўзыходзяць удваіх, святары там іншыя застаюцца ніжэй, яны не маюць права падыходзіць. Пазней, калі Бог дае закон, Аарон таксама з'яўляецца адным з тых, хто сярод 70 старэйшын зацвярджае вось гэты запавет паміж Богам, Маісеем, прымае ад імя народа гэты закон. Разам з імі ён бачыць Бога Ізраіля, калі Бог сябе аб'яўляе. Канешне, не так, як Маісей. Маісей бачыць Бога амаль што тварам у твар. Аарон здалёк бачыць вось Бога Ізраіля, які стаіць. Гэта вельмі такі Божы дар, прыхільнасць у гэтай бачанні Бога. І калі Маісей больш за месяц амаль што знаходзіўся на вяршыні і размаўляў з Богам, атрымоўваў запаведзі, Аарон з'яўляецца тым, хто кіруе народам у адсутнасць Маісея. І тады, калі Маісей адсутнічаў каля месяца, атрымоўвае запаведзі, можна сказаць, такой вялікі дар, запавет Бога з народам, вялікае такое прыгожае, поўнае любові выдарэнне. У гэты момант Аарон у хвіліну слабасці паддаецца намовам людзей, намовам народу, які просяць яго вось даць Бога. Так яны кажуць, што той Маісей, які нас вывеў, яго ўжо доўга няма, зрабі нам Бога, якому можам пакланяцца.
І Аарон, паддаўшыся такой слабасці, згаджаецца і робіць ім залатога цяльца, кажучы, каб прынеслі яму ўсе свае ўпрыгожванні, ўсе свае каштоўнасці і робіць залатога цяльца. Народ хоча ідала. Магчыма, гэта нейкія такія наступствы прабывання ў Егіпце, калі яны панабраліся розных такіх культаў і паддаліся культу бога Апіса, якога малявалі ў выглядзе быка. Магчыма, гэта адна з такіх тэорый. У усялякім выпадку гэты бог урадлівасці, ён таксама ў розных малюнках, формах, розных скульптурах таксама як у форме быка уяўляецца. І спачатку Аарон думаў, што гэта нешта Божае, што тое, што ён робіць, народ просіць Бога, і ён такое зробіць прыемнае Богу, каб народ яму пакланяўся Богу, такую арганізуе малітву. Гэта можа была і такая добрае жаданне, але пазней сітуацыя выходзіць з-пад кантролю, народ пачынае гуляць і, можна сказаць, пачынаецца такая гулянка, п'яная такая, яны ядуць, п'юць, пачынаецца распуста. Усё за адным грахом ідзе наступны грэх. Прыходзіць Майсей, памятаем гісторыю, ён у гневе разбівае гэтыя таблічкі, скрыжалі з Божымі загадамі. Бог гневаецца на народ і хоча знішчыць. І толькі заступніцтва Майсея ратуе людзей. Майсей таксама, канешне, злуецца на Аарона, абвінавачвае яго і кажа, што вось гэта, што табе зрабіў гэты народ, што ты так з ім паступіў. Майсей першую галоўную віну складвае на Аарона. Аарон апраўдваецца, не хоча прызнаць віны, кажа, што гэта віна народу, і Майсей ўсё ж такі кажа, што этот народ необузданы, ибо Аарон допустил его до необузданности. Майсей кажа, что вина ляжит на Аароне, тому что ён, як кіраўнік, як пастор, павінен быў абараніць народ, павінен быў неяк гэта спыніць. І пазней у кнізе Другазаконня Майсей, калі прамаўляе да народу, ён успамінае, што Бог тады таксама гневаўся на Аарона і хацеў знішчыць Аарона, але я асабіста маліўся за Майсея, і той маліўся за Аарона. І вось менавіта дзякуючы нейкай такой асабістай, асобнай малітве Майсея за Аарона, той не быў пакараны. Але пачынаецца таксама смерць. Майсей прызывае тых левітаў, якія засталіся верныя, ісці забіваць, і гіне тады каля 3000 чалавек. Па віне, па такой слабасці пастора, па слабасці Аарона, які тады быў адказны. Але цікава, што вось Бог менавіта самого Аарона заставляе на той момант без пакарання. Як убачым, жыццё пазней таксама яго пакарае. І трэцяя функцыя, якую атрымоўвае Аарон, вось першая гэта голас Бога, голас Майсея, другая правадыр, правая рука Майсея, правадыр народа, і трэцяя і асноўная місія, якую ён атрымоўвае у доўгіх такіх і нудных прадпісаннях, законах, абрадах, якія мы чытаем у першых кнігах Майсея. Шмат месца прысвечана гэтай місіі. Гэта першы святар. Самы першы святар у Ізраілі, пачатак роду першасвятароў, калена Левія, трэцяга сына Якуба, левіты іх называлі. Гэта было такое калена служэбнае, службовае, якое было прызначана на Божую службу. І калены ўваходзілі ў зямлю абяцаную. Бог не даў ім зямлі, толькі Юзаф, два сыны Юзафа, аднаго з малодшых сыноў, яны занялі месца Левіі. Тады гэта лічба 12 утрымалася. Левіты, яны былі прызначаны на службу ў святыні, на службу Богу, і з пакалення Левія паходзіў Аарон і Майсей. І усе іх нашчадкі Аарона, дзеці Аарона, гэта першасвятары. Левія, пакаленне Левія, левіты, яны былі, можна сказаць, такімі міністрантамі па-нашаму, ці такімі асобамі, якія служылі пры святыні, але сярод іх асабліва вылучаліся
нашчадкі Аарона, аараніты іх называлі. Это значыць тыя, хто служыў ужо як святар, і асабліва кожны першасвятар аж да часоў Хрыста і пазней да часоў збурэння святыні, кожны першасвятар выводзіў свой род менавіта ад Аарона. Іх лёс, яны не мелі заробку, яны не мелі сваёй тэрыторыі, яны кіравалі, яны не мелі сваю нейкую ўласнасць, іх лёс, іх маёмасць гэта дзесяціна, тое, што прысвечана Богу, з гэтай дзесяціны яны жылі, якую прыносіў народ. І пасвячэнне Аарона, у святарскае пасвячэнне, гэта вельмі такая прыгожая, урачыстая цырымонія, такая самая ўрачыстая ў ўсёй гісторыі святарскай Ізраіля, таму што гэта быў першы святар, там і сам парадак гэтай цырымоніі, так як гэта адбывалася, вырашае сам Бог, ён прадпісвае кожны крок, настолькі гэта было важна. Абавязкі вызначае сам Бог. Усяго было 3 такія цырымоніі уводжання Аарона у пасаду, у святарства. Першае гэта было абмыццё і ахвяры, які пры гэтым складваліся. Гэта быў такі знак ачышчэння з граху асабістага Аарона, яго сыноў. Другі знак – это апрананне шатаў. Вельмі дакладна Святое Пісанне апісвае, якія павінны быць шаты, якія сімвалізуюць прыгажосць, славу, веліч гэтай функцыі. І трэці знак папулярны ў Ізраілі – гэта намашчэнне алеем, знак прысутнасці Божага Духа на гэтым чалавеку, знак святарскай улады, і пазней многія каралі, прарокі і, канечне, сам Христос, мы кажам, быў намашчаны Духам Святым. Аарон быў першасвятаром амаль 40 гадоў, пасля, калі хадзілі па пустыні. І гэты тытул перадаваўся ў спадчыну першаму сыну. Усе першасвятары былі з роду Аарона. І ў Новым Завеце Аарон прыводзіцца нам як пра такі правобраз Месіі. Езус быў намашчаны і выбраны як сам Аарон, толькі Езус, канешне, быў вышэй, чым Аарон. Можам з вамі таксама крыху спыніцца на такой цікавай рэчы, як шаты, як адзенне Аарона, першасвятара. Калі мы чытаем зазвычай гэты фрагмент, мы мала што разумеем. Ён даволі складаны, як яно павінна быць выглядаць. Тут вам падрыхтаваў такі малюнак, як гэта выглядала. Спачатку бачым гэты касцюм, гэты малюнак, там кожны знак мае сваё значэнне. Вось на грудзі бачым такі квадратную такую накідку, яна называецца наперснік альбо нагруднік ці пектарал, судны пектарал для суда. Там устаўлены 12 розных прыгожых каштоўных камянёў. На кожным з іх было напісана імя аднаго з сыноў Ізраіля, аднаго з сыноў Якуба. 12 пакаленняў. Яны павінны былі быць пры сэрцы архісвятара. І там таксама сярод гэтых камянёў былі 2 камяні, чорныя і белыя, яны называліся Урым і Тумім, якія першасвятар ужываў для такога Божага суду, кідаў як лёсы. Збоку такі мы бачым, дзе вось на вуглах гэтага квадрата такі залаты ланцужкі, ён увесь быў прыгожы. Таксама такая каляровая, як накідка, фартух, які называўся ефод. Асаблівая знак улады плашч арцысвятара. Ён падобны на нашу сённяшнюю далматыку ці арнат у святара. Яно адтуль вывелася з гэтага адзення. Ён мае таксама пас прыгожы. Яны павінны былі быць з аднаго матэрыялу. Таксама далей бачым гэты блакітны доўгі плашч пад эфод, такі накідка, якая заканчвалася унізе такімі прыгожымі залатымі званочкамі і яблыкамі гранату. І калі арцысвятар, першасвятар уваходзіў у святое святых, у святое месца, яны і выходзіў, яны павінны былі звінець як знак такога прыбліжэння, што гэта вось важны момант, калі ён уваходзіць у святое святых. Таксама, калі глядзім ніжэй, бачым такую белую туніку
Як сёння святары носяць альбу, это было такое ніжняе адзенне святара. Далей мы бачым на рамёнах, на плячах два такія, яны называліся наплечнікі, нараменнікі. Яны былі вельмі упрыгожаны двумя каштоўнымі камянямі оніксавы камень. І на кожным камяні было напісана 6 імёнаў сыноў Ізраіля. Ён таксама быў вельмі такі важны элемент, ён павінен быў быць блізка сэрца, блізка галавы арцысвятара. І на галаве бачым такую прыгожую такую карону ці шапку, які называўся кідар, ці такі звой завязваўся на галаве. Ён быў з бісеру, вельмі прыгожы і такі вельмі прыгожа такі хафтаваны, шыты спецыяльным спосабам. І на ім ён быў прымацаваны да такога залатога дыядэму, такая дошчачка з чыстага золата, на якой было напісана «прысвечаны пану» альбо «прысвечаны Яхва». Это кожны элемент у строю, у адзенні Аарона і пазней ягоных сыноў, якія яны атрымоўвалі пасля яго смерці, ягоных нашчадкаў. Гэта меў такую вялікую сімволіку, я так вельмі павярхоўна вам расказаў, але гэта таксама мы часта не разумеем, чытаючы гэты тэкст, якая гэта вялікая сімволіка. Таксама святар, калі апранае ці біскуп у розныя святарскія адзенні, гэта таксама мае вялікую сімволіку. І далей, калі сочым гісторыю Аарона, бачым, калі наступае такая вялікая першая, можна сказаць, асабістая трагедыя Аарона, калі паміраюць двое яго сыноў. Старэйшыя сыны, які былі першыя намашчаны на ягоных наступнікаў, Надаб і Авіуд. Адбываецца нешта да канца для нас незразумелае, калі яны парушаюць пэўны рытуал каджэння і Біблія кажа, што вось яны прывялі чужы агонь. Можа, яны не ў той момант зрабілі. Можа, тое, што гэта яшчэ было перад іх пасвячэннем, і яны таксама сыходзяць агонь Божы, яны гінуць. Не трэба гэта ацэньваць у нейкіх нашых маральных катэгорыях. Гэта быў іншы час, іншая гісторыя, але галоўны сэнс, што ўсё святое патрабуе пашаны і адносінаў як да святога, святыя рэчы, каб з імі, абы як не адносіліся, не можна адпраўляць, скажем, нашай мовай такой імшу, абы як, трэба гэта рабіць з пашанай, удзельнічаць у гэтым. І Майсей тлумачыць Аарону, што вось паглядзі, гэта тое, пра што казаў пан, што кожны, хто да мяне збліжаецца, я ў ім асвячуся. І цікава, што Майсей, калі загадвае гэты цел спаліць, вынесці за стан, іх аплаквае Ізраіль, Майсей забараняе Аарону і двум ягоным сынам, якія засталіся, забараняе траур, забараняе плакаць па іх, таму што ось такая гэта цана, гэта кошт іх святарства. Яны адрачэнне ад усяго, нават, можна сказаць, такое адрачэнне сям'і. І таму Аарон, Елізар і Тамара, яны не маюць права аплакваць сваіх братоў. Гэта вялікі дар святарства. І таксама святары, далей Бог расказвае, самому Аарону кажа, расказвае, што святары абавязаны вельмі моцна сябе пільнаваць рытуальную чысціню, не дакранацца да памерлых, не могуць нічым спляміцца. Цела тых, хто выбіраецца на святароў, першых святароў і памочнікаў, яно павінна быць дасканалай, без калецтва. Тыя сыны, нашчадкі Аарона, якія былі з нейкімі недахопамі ў целе, яны не маглі стаць святарамі, яны выконвалі, можа, нейкія такія дробныя паслугі, не маглі набліжацца да святога. Вось так лічылася, што Бог гэта абсалютная святасць. І у 18 раздзеле кнігі Левія мы чуем прыгожыя словы, калі Бог у 18 раздзеле кнігі Лічбаў прыгожыя словы, калі Бог кажа сам Аарону, кажа пра іх абавязкі. «И сказал Господь Аарону: ты и сыны твои, и дом отца твоего с тобою понесете на себе грех за небрежность во святилище,
и ты, и сыны твои с тобою понесете на себе грех за неисправность в священстве вашем. Также и братьев твоих, колено Левиное, племя отца твоего возьми себе. Бог кажа, што ваше святарство гэта адказнасць за ўсе грахі вашыя і ўсіх вашых сыноў. І далей Бог кажа: «И ты, и сыны твои с тобою наблюдайте священство ваше во всем, что принадлежит жертвеннику и что внутри за завесу, и служите. Вам я в дар даю службу священства, а посторонний приступивший будет предан смерти. Вам даю я в дар службу священства». Бог кажа Аарону, што святарства, улада, якую ён мае, гэта вялікі дар Бога, які Аарон і яго сыны абавязаны пільнаваць. Яшчэ адзін момант у гісторыі Аарона, такі цікавы, гэта ўжо блізка смерці, калі Аарон і ягоная сястра Мір'ям, яны, такі можна пачынаюць бунт супраць Маісея. Калі Маісей бярэ сабе за жонку эфіяплянку, эфіяпійку, жанчыну з іншага народу, яны так пачынаюць яго папракаць, што як ты парушаеш Божыя законы. І можна сказаць, што Аарон не баяўся казаць праўду. Маісей сапраўды паступіў не так, як прадпісвалі правілы тады, да? Але і Аарон кажа яму гэта. Але Бог становіцца на бок Маісея і паказвае, што хто вы такія, каб папракаць Маісея. Маісей самы пакорны з усіх людзей, так кажа Бог. Паказваючы, што ўзровень адносінаў Бога з Маісеем і з усімі іншымі, нават з Ааронам, нават з Мір'ям, якая была прарочыца, ён большы за ўсе іншыя, больш блізкі, таму што Маісей асабіста тварам у твар бачыў Бога. І пазней, калі яны прыходзяць да абяцанай зямлі, пасылаюць у шпіёнаў у абяцаную зямлю, тыя вяртаюцца, расказваюць такія страшныя гісторыі, народ пачынае наракаць, яны баяцца, пачынаецца зноў бунт, і Маісей, Аарон разам з імі, вось толькі два чалавекі, Езус Навін і Калеб, яны падаюць на твар, суцешаюць, кажуць, што не, Бог дае нам гэтую зямлю, народ наракае. Пазней неяк народ апамятаўся і сам вырашыў ісці ўсё ж такі ўзяць абяцаную зямлю, іх не атрымалася, таму што Бог з імі не пашоў. Маісей і Аарон хацелі іх спыніць, кажучы, нічога у вас не атрымаецца. І канешне, войска было разбіта. І з усіх людзей, які хадзілі па пустыні, яны не ўваходзяць у абяцаную зямлю, і вось толькі Езус Навін і Калеб увойдуць абяцаную зямлю. Толькі Маісей і Аарон з імі таксама дажывуць да гэтага моманту, але не увойдуць. І вяртаемся з вамі ўжо напрыканцы ў першую сцэну, з якой мы пачалі. Бунт Карэя, калі распачынаюць бунт супраць улады Маісея і Аарона, вось Бог знішчае іх, робіць гэты конкурс Маісей з посахамі, калі расквітае вобраз посах Аарона прыгожымі медалямі, і ён захоўваецца у каўчэге, у арцы запавету, як напамін. І пасля гэтага адразу момантна наступае вось такі трагічны момант, апошні ў гісторыі Аарона, увогуле двух братоў. Посах, сімвал Божай улады, і адначасова становіцца ён сведкам трагедыі, граху гэтых двух вялікіх братоў. У 20 раздзеле кнігі лічбаў народ зноў прыходзіць на тое месца масам і рыба, дзе некалі Бог даў ім ваду. Памірае Мір'ям, сястра Аарона і Маісея, і народ пачынае наракаць. І Бог кажа Маісею і Аарону, што возьміце посах Аарона, які расцвёў, і у 2 разы стукніце ў скалу, і адтуль пойдзе вада, я дам ваду. Яны і браты, і чамусьці, не гледзячы на гэта, яны сумняваюцца і кажуць, калі Бог ім гэта сказаў, яны ўзялі посах і сказалі народу: паслухайце, ці нам з гэтай скалы вывесці для вас ваду. Ну і пазней робяць, стукаюць, і вада выходзіць. І Бог кажа, што за тое, што вы не паверылі мне,
каб аб'явіць мою святасць, не ўвядзеце народу ў зямлю абяцаную. Для нас гэта, для многіх біблістаў таксама гэта такая крыху незразумелы гэты грэх Маісея і Арона. І магчыма, вось гэта яны кажуць, гэта сумніў у тым, што Бог зробіць, але калі параўнаем вось гэтую сцэну з посахам, калі Бог вось на вачах усяго народу паказвае аўтарытэт Арона, Маісея, калі расцвітае гэты посах, 1 з 12, Бог пацвярджае іх уладу, і адразу пасля гэтага яны, можна сказаць так, праяўляюць маладушнасць, недавер, не ўславілі Бога ўзамен. Пасля столькі гадоў яны, скажам, не павінны ўжо сумнявацца ў моцы Бога, і таму яны не ўваходзяць у зямлю абяцаную. І калі прыходзяць да зямлі Едома, Аарон памірае на гары Хор ці на гары Ор. І цікава, што Маісей перад смерцю здымае з яго функцыю першасвятара, перадае яе сыну, распранае Аарона, дае Еліазару, ягонаму жывому сыну найстарэйшаму, усе шаты, усю ўладу, і Аарон узыходзіць на гару, і там памірае, народ яго аплаквае больш за 30 дзён. І напрыканцы Бог забірае у Аарона свой самы дарагі, самы каштоўны дар, святарства. І Аарон гэта прымае гэта з пакорай, такі знак, што святарства не належыць чалавеку, гэта нейкая ўлада, аўтарытэт чалавека, гэта дар Божы. Аарон пражыў каля 123 год, і народ плакаў па ім цэлы месяц, плакаў па ім, і пасля гэтага яны ўвайшлі ўжо ў зямлю абяцаную. І хачу гэтую нашу сустрэчу закончыць так званым благаслаўленнем Аарона. Гэта прыгожая малітва, якую Бог казаў усім першасвятарам благаслаўляць народ. «И сказал Господь Моисею, говоря, скажи Аарону, сынам его, так благословляйте сынов Израилевых, говоря им, да благословит тебя Господь и сохранит тебя, да презрит на тебя Господь светлым лицом своим и помилует тебя, да обратит Господь лицо свое на тебя и даст тебе мир». Гэтага жадаю усім вам. Дзякуй за сустрэчу. Пахвалёны Ісус Христос. Назови мяне по имени. Катехеза айца Константина Анашки.